Поважаныя браты і сёстры, сённяшняя літургія, яна так знешне выглядае на нейкую такую, можа, смутную, можа, неяк незразумелую. Вось чаму так? Адбываюцца, перажываем Пасху ўсё ж такі. Пачынаючы ад учарайшай літургіі, Вялікага чацвярга, мы ўжо удзельнічаем у святкаванні Пасхі. І вось сённяшні дзень, ён як быццам бы вырваны з такой логікі. Знешне ён выглядае вельмі так, можа, нават і панура, смутна, жалобна. Але хіба што толькі знешне. Бо тое, што мы сёння ўспамінаем, яно з'яўляецца фундаментам нашага хрысціянства. Тое, што мы перажываем, з'яўляецца сапраўды вельмі істотным момантам. Вось менавіта на крыжы адбылося адкупленне не ў нейкіх танцах з бубнамі, але на крыжы. І сёння мы заўсёды, я думаю, мы гэта ведаем, што ў Вялікую пятніцу чытаецца Евангелие паводле святога Яна. Ні Мацея, ні Лукі, Яна. Заўсёды. У кожную Вялікую пятніцу. Ян напісаў апошнім Евангелие. І яно вельмі цікавае. Святы Ян не толькі апісаў падзеі, што здаралася, але ён як быццам бы ўжо інтэрпрэтаваў, што там адбывалася. Не проста, што Езус прыйшоў, але там можна адказаць на пытанне, чаго ён прыйшоў. Не толькі куды, але чаго. І дазвольце запрасіць вас сёння, каб мы закранулі некалькі момантаў вось гэтай мукі Пана, якую сёння мы успаміналі. Першы момант заўсёды святы Ян і толькі Ян, як такім наратывам укладуе ў вусны або народу габрэйскага, або Пілата, або Езус Христос, выказваецца, гучыць вось гэтае слова «кароль юдэйскі». Святы Ян хоча паказаць, што Езус Христос быў каралём, ёсць каралём. Калі мы сёння уважліва слухалі першае чытанне, то у прарока Ісаі гучаць там такія словы. Мы думалі, што ён пакараны, а ён узяў і пайшоў. Сапраўды выглядае вось гэты момант крыжовага шляху, што сапраўды як быццам бы чалавек адбывае пакаранне. Мы нават самі у такіх разважаннях пакаралі Езуса Хрыста за нашыя грахі, да? Але ён вёў сябе як кароль. Не як слуга, не як невольнік, як кароль. Ён сам узяў і сам пайшоў. У святога Яна нават не гучыць, што некі мужчына ішоў і дапамагаў Езусу Хрысту несці крыж. Езус Христос сам зрабіў гэта. Адзінае, што вось гэтае каралеўства, пра якое мы гаворым, нават сам Езус Христос скажа, гэта не з гэтага свету. Яно інакш выглядае, чым мы сабе ўяўляем. У кожнага з нас ёсць дэфініцыя караля і каралеўства. Кожны з нас мае нейкую дэфініцыю, апрэдзяленне. А вось Езус Христос ламае вось гэтыя стэрэатыпы нашыя. Ён увогуле кажа, калі хочаш быць вялікім, ён гаворыць пра сваё валадарства, то кажа, мусіш быць слугою. Учора памятаем, як Езус Христос падперазаўся ручніком і пайшоў мыць ногі вучням сваім апосталам. Ён унізіў самога сябе ў традыцыі габрэйскай, каб мы ведалі. Ёсць, што мыюць ногі гаспадарам сваім, панам. Але ўвага,
Нават не ўсе слугі могуць мыць ногі, толькі невольнік, які знаходзіцца ў гэтым доме, і то паганскага паходжання. Если гэта габрэй, то нават ён, будучы невольнікам, не меў права памыць ногі свайму гаспадару. Уявіце сабе, як Езус Христос, паказваючы, што ён кароль і паказвае стандарты яго каралеўства, ён прыніжае самога сябе. Вось ён паказвае, ну, у мяне так. У мяне так. Пахаванне Езуса Христа было каралеўскае. Нікадэм прынёс каля 100 фунтаў розных там алеяў, пахнідлаў на нашыя. Гэта 30 кілаграм. Уявіце сабе, 30 кілаграмамі ён быў падрыхтаваны, яго цела было падрыхтаванае, каб пакласць у гробе. Гэта каралеўскія былі пахароны. Нават гэта паказвае, кім быў Езус Христос. Другі момант, на які я запрашаю, каб мы звярнулі ўвагу, гэта тое, таксама пра што святы Ян успамінае ў Евангеліі. Гэта пасхальны баранак, ягнё Божае. Ён канкрэтна паказвае, што Езус Христос з'яўляецца вось той пасхай. Што такое пасха? Пераход. Пераход. Памятаем у кнізе Зыходу, як Бог папрасіў праз Майсея, каб сказаць народу, каб з'елі увечары Пасху, бо будуць выходзіць з Егіпту, з дому зневолення, з дому палону. І Пасху будуць есць вельмі хутка і будуць спажываць вось менавіта з пасхальны баранак будзе ў іх на стале. І зноў жа ў гэтых прароцтвах усіх прадстаўляецца, што гэты пасхальны баранак, ён павінен быў быць, рубрыка такая была ў праве габрэйскім, што як будзеце забіваць гэтага баранка, гэтае ягнё, то у яго не павінна быць паламаных ног. Голені павінны быць цэлыя. І сёння мы чытаем у муках нашага Пана Езуса Христа, што калі прыйшлі жаўнеры аднаму і другому разбойніку, якія былі прыбітыя да крыжа побач Езуса Христа, паламалі голені, а Езусу Христу не паламалі. Святы Ян нам паказвае, што Езус Христос з'яўляецца менавіта той пасхай, тым баранкам, праз якога мы можам выйсці з нашага Егіпту. Сёння мы будзем адараваць Езуса Христа ў гробе. З якімі думкамі мы там будзем? Мы сапраўды будзем так углядацца ў Езуса Христа і спачуваць яму? Што, Пане Езу, ну да, які ты бедны, як табе цяжка. Езус Христос сёння будзе знаходзіцца там, каб быць нашай пасхай, каб вывесці нас з тых дамоў, якія не воляць нас, з тых грахоў, якія нас адцягваюць ад Бога, з тых думак, якія нішчаць нас. Ён з'яўляецца самой пасхай, сам ёсць пасхай, пераходам. І святы Ян ясна пра гэта кажа, і ясна гэта паказвае. І яшчэ адзін момант. Калі мы заўважылі, святы Ян параўноўвае, называе Езуса Христа новым Адамам. Мука нашага Пана Езуса Христа, паводле рэдакцыі святога Яна, памятаем, дзе распачалася. Пасля таго, як спажылі вячэру, куды яны выйшлі? У сад. Сад. А як заканчваецца мука? Сённяшняя рэдакцыя святога Яна? А ў садзе была магіла. Пачынаецца садам і заканчваецца. Святы Ян нам сёння канкрэтна кажа, гэта новы Адам. У тым першым Адаме было дастанае жэбра і створаная была жанчына. І мы ведаем, што здарылася, што яны не змаглі вытрываць, не змаглі жыць у вернасці Богу. Паддаліся гэтай спакусе.
А Езус Христос новы Адам. І зноў жа з того ж самага боку, які прабілі, пралілася кроў і вада. Хрост і Эўхарыстыя, тое, што творыць касцёл, што здзяйсняе касцёл. Новы Адам, новая псіхалогія. Езус Христос стаўляе сусвет, як быццам бы з галавы на ногі. Вяртае той парадак, які быў заложаны Богам. Што мы тады былі дзецьмі Божымі, праз грэх першых людзей, непаслухмянасць, мы былі адкінутыя самі праз сябе. І Езус Христос вяртае нам гэтую годнасць дзяцей Божых. Мы сёння не безлікія фантомы, якія ходзім па бярозе ці ў іншых гарадах. Мы дзеці Божыя. Мы рэальна дзеці Божыя. Вось праз тыя падзеі, якія сёння мы ўспамінаем. Не праз іншыя. Не праз тое, што Езус Христос быў на вяселлі ў Кане Галілейскай. Не праз тое, што Ён кагосьці там вылечыў, кагосьці аздаравіў, накарміў там пару тысяч людзей. А вось менавіта праз крыж. І сёння, як быццам бы цэнтральным месцам нашай сустрэчы у супольнасці парафіяльнай ёсць і будзе за хвіліну унесены крыж. Многія, святы Павел, дарэчы, у свой час сказаў пра крыж, што кажа, крыж для адных ганьбай з'яўляецца, а для другіх сорамам. Для габрэяў сорамам, а для грэкаў ганьбай. І святы Павел далей кажа, а насамрэч з'яўляецца моцай і мудрасцю Божай. Сёння сучасныя нам у гэта не вераць. Сучасныя Езусу Христу таксама ў гэта не верылі, патыкаліся аб гэты крыж і разбівалі сабе насы. Мала ведаем такіх прыкладаў? Немала. Калі мы ў крыжу, на якім памёр Езус Христос, мы бачым, як знак ганьбы ці сораму, то паразбіваем свае насы і блізкіх. А калі ўбачым мудрасць і моц Божая, мы сапраўды захаваем сябе і сваіх блізкіх. Вельмі часта сёння, вось калі проста пра крыж мы гаворым, у дамах нашых, ці ён ёсць. А калі ён ёсць, якую функцыю спаўняе? Я ведаю, што мы ў аўтамабілі вешаем крыж, каб ён там матляўся. Мы сапраўды верым, што ён аберег? Мы сапраўды верым, што крыж гэта аберег? Каб не было б здарэнняў дарожных і транспартных, то аберегам з'яўляецца выкананне правіл дарожнага руху, а не крыжык, які там матляецца. Але калі мы там павесілі гэты крыж, я памятаю, так як-то вось такая сцэна запомнілася мне. Хрысціянін, католік, селі мы ў машыну і сапраўды ў яго крыжык. І ён так злавіўся за гэты крыжык і кажа, пане Езу, паблагаслаў мяне на маё падарожжа. А гэта ўжо нешта іншае. Гэта ўжо не аберег. Гэта просьба аб благаслаўленні. Калі мы купляем вось гэты ювелірны крыжык і носім у сябе на шыі, вельмі часта ён не пасуе да такой крэацыі, да такой марынаркі, да такой сукенкі ці блузкі. Ён рэальна павінен там пасаваць? Ён павінен сімвалізировать, што ты хрысціянін. А колькі крыжоў мы прыносім у касцёл, бо, мы, можа не мы, але хтосьці, можа, са знаёмых, прыносім у касцёл, бо зрабілі ремонт у доме бабулі, дзядулі, дзе жылі, ці бацькоў, і проста не знайшлося месца, бо не ведаем, што рабіць з гэтым крыжам. Знак нашага збаўлення. Гэта знак. І няма чаго дзяліць на ўсходніх хрысціян крыж, на заходніх хрысціян крыж.
Гэта крыж нашага збаўлення, там памёр Езус Христус. І жадаю, паважаныя браты і сёстры, каб мы, перажываючы сённяшнюю літургію, і тое, што зараз пасля малітвы вернікаў мы ўнясём гэты крыж, каб мы сапраўды падыходзілі і вось адказалі на такое простае пытанне: кім з'яўляецца той, які памёр на гэтым крыжы? Кім ён для мяне з'яўляецца? Што ён уносіць у маё жыццё? Што гэта за знак? Які найбольш знаны ва ўсім свеце? Гэта вось менавіта крыж. Амен.